Куды зніклі Александра і Константин, першыя ўдзельнікі Еўрабачання ад Беларусі? Ці займаюцца яны музыкай зараз? Ці разам яны? А ёсць дзеці? Зараз усё раскажу. А вы тым часам можете подпісацца, зазірнуць у мой тэлеграм-канал і падтрымаць беларускую музыку донатам. Спасылка на Buy Me Coffee у апісанні. Александра і Константин адчынілі для Беларусі дзверы на Еўрабачанне, выступіўшы ў 2004 годзе з фольк-песняй «My Galileo». Нумар атрымаўся наіўны, стрыманы, можа месцамі акадэмічны, але еўрапейскім гледачам ён не зайшоў. Дуэт заняў 19 месца з 22. У Беларусі гэты вынік успрынялі неадназначна. Хтосьці казаў, што это ганьба, а хтосьці Александра і Константин занадта разумныя для мас. Але як бы там ні было, пасля гэтага краіна змяніла стратэгію, пачалі запрашаць іншаземных прадюсераў, рабіць тыповыя поп-нумары і яркія шоу. А вось дуэт Александра і Константин, не гледзячы на велізарную пазнавальнасць, у шоу-бізнес так і не ўпісаліся. Для поп-сцэны яны былі занадта музычнымі, а для андэграўнду занадта папсовымі. Можна сказаць, што кар'ера не склалася. У 2013 яны выпусцілі свой апошні альбом, і хутчэй за ўсё вы яго не чулі, як і папярэднія 5. Александр і Константин засталіся разам, пайшлі ў педагогіку і ў каментарах мне пісалі, што яны працуюць з дзецьмі ў сенецкай школе. Гэта на ўскраіне Менска, гатуюць вучняў да конкурсаў і некаторыя нават перамагаюць. Дзяцей у пары няма, затое шмат сабак. Яны валанцёры, ратуюць жывёл і шукаюць ім новых гаспадароў. Напішыце ў каментарах, ці правільны шлях выбралі музыкі.